Защитники не жадають вертать свое, что они знайшли в этом поселище. Жесткая бойка поміж жихарами спального поселища и закопниками отбывается на наших очах. Але здається мне, что Один та інші боги у гэты день разом з тими, хто застаўся безабароннымі, з тымі, хто жыў некалі у гэтым паселішчы, зараз вымушаны абараняць яго рэшткі, абараняць сваіх жанчын, дзяцей. Ваяры рыхтуюцца да апошняга націску.